Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Наступны наш госць даўно чакалі, быў нават у нас пропуск невялічкі, ну лета, розныя свае планы, свае праблемы, але тым не менш зноўку з намі экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, прадстаўніца па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета і дэлегатка каардынацыйнай рады ад спіса еўрапейскі выбор Аліса Рыжыченко. Добрый день, спадарыня Аліса. Добрый день, вітаю ўсіх. Спадарыня Аліса, давайте пачнем, можа быць, с сённяшняй нарады у Лукашэнкі, прысвечаная сельскай гаспадарцы. Ну, мы ж ведаем, што зараз там працягваецца бітва за ураджай. Вот, ну и как бы там боевые люди атрымліваюць, дзякуй Богу, что не ў чорных пакетах с этих боёў прыходзяць, ну комбайны там часам прыходзяць, да, а люди, дзякуй Богу, ўсё нормально. Тым не менш, слухайте, я уже тут почитаў такую інфармацыю, что вось гэтым планам ці з гэтым спадзяваннем, якія кожны год заяўляюцца з высокіх трыбунаў, что мы вот зараз як намалоцім 10 там ці 11 мільёнаў і кожны год нешта не атрымліваецца, і ў гэтым годзе не атрымаецца, вот не спраўдзяцца гэтыя надзеі. Это сапраўды так, ці это злаўмыснікі вот так вот клевешчут на нашу сельскую гаспадарку і бойцоў вот этого вот фронта? Слухайте, ну так, вельмі цікава гэта назіраць, таму што кожны год мы бачым адно і тое ж. Вось гэтая лічба 10 мільёнаў тонн мы павінны сабраць гэтага ўраджая. Таксама тут мы павінны заўважыць, што кожны год, вот, напрыклад, у апошнім годзе яны сабралі крыху больш, там амаль што 11 мільёнаў тонн, але пасля чысткі фактычна гэтага ўраджая, то бок калі адсейваецца усялякі мусор, там вода і гэтак далей, засталося крыху менш за 9 мільёнаў тонн. Тым больш за тое, што гэта не толькі пшаніца, гэта таксама уключна кукуруза і рапс. А гэта сведчыць аб тым, што вось гэтыя злапалучныя 10 мільёнаў тонн ніяк не сабраць пшаніцы. Але пытанне ў іншым. Ой, прабачце. Пытанне ў іншым, у тым, што нам насамрэч для чаго нам патрэбна 10 мільёнаў тонн і чаму улады так вось спрыяюць таму, ну, у кавычках спрыяюць, каб іх сабралі гэтых. Да, што гэта за сакральная лічба такая? Ось, так насамрэч яна не што іное, як сакральная. Таму што больше сэнсу у яе няма. Таму што для унутраных патрэбаў Беларусі у харчаванні, ну непасрэдна для хлеба, там мукі і гэтак далей, нам неабходна каля 3 ці 4 мільёнаў тонн пшаніцы. Астатняе ідзе ўсё на карма для жыватнаводства. І тут вось прамая сувязь, таму што жыватнаводства з'яўляецца таксама такой дастаткова важнай часткай экспарту мяса і малака ў тую ж Расію. Таму для беларускіх чыноўнікаў і для ўладаў вельмі важна, каб вось гэтая лічба гучала, ну і больш за тое яна гучыць так, ведаеце, 10 мільёнаў тонн. Ну гэта неяк такая лічба, якая весомая, вось, якая сімвалізуе, што ўсё добра ў сельскай гаспадаркі, што ўсё працуе. Але кожны год мы бачым і чуем, што адні і тыя ж праблемы, але яны яшчэ больш накопліваюцца з папярэдніх гадоў, і гэтыя праблемы ўстаюць у большай ступені кожны год. І зараз мы бачым тое ж самае, няма людзей у сельскай гаспадаркі, няма тэхнікі, яна ўся нейкая там непрацоўная і гэтак далей, няма запчастак для гэтай тэхнікі, няма паліва для гэтай тэхнікі. Ну, увогуле, амаль што пакістанцы толькі ратуюць нашу сельскую гаспадарку, якіх прывозяць і індусы, прабачце. Але, ну, насамрэч так. І вось тут пытанне кожны раз, і гэта ж пытанне па Віцебскай вобласці таксама ўздымалася на гэтым паседжанні сёння. І гэта ўжо трэці раз
фактычна за апошні год, калі ўздымаецца пытанне Віцебскай вобласці і сельскай гаспадаркі. То бок фактычна тое, што зараз адбываецца, гэта ну нішто іное, як гэта сведчыць аб тым, што дзяржаўная мадэль АПК аграрна-прамысловага комплекса, яна наогул не працуе. То бок яна, прызналі яе банкротам фактычна, да? Таму што потым абмяркоўвалась не толькі збор уражая, але і вось перадачу там сельхозарганізацыі ў прыватную ўласнасць пад нейкія умовы, якія мы фактычна бачым як прыватызацыя сваім людзям фактычна, так, за капейкі, што адбываецца заўсёды ў беларускай эканомікі і з прамысловымі прадпрыемствамі, але зараз гэта ўжо робіцца дэманстратыўна, і што пацвярджае, што фактычна тыя меры і захады, якія прадпрымае ўлада кожны год, яны не працуюць. І той падыход, які яны спрабуюць прымаць да кіравання сельскай гаспадаркі, таксама не працуюць. І ўжо відавочна, што неабходна рабіць, але яны ўсё роўна стаяць на сваём і чагосьці чакаюць. Чаго чакаюць? Наверное, каб вёсцы наогул перасталі існаваць, таму што усё ідзе ў гэтым накірунку. Ну і працягну гэтую тему сённяшняй нарады. Цитата Лукашенко: «Хочу предупредить губернаторов и премьер-министра. Головой ответите за то, чтобы там было все с точки зрения государства нормально. Притом вы передавать, продавать, особенно продавать предприятия должны как свои». І далей размова ідзе пра тое, што прыходзяць нейкія інвестары і гатовыя выкупіць сельгаспрадпрыемствы. І у мяне ўзнікае некалькі адразу пытанняў. Гэта што гатовы Лукашенко прадаваць, якім інвестарам, і ўвогуле такая сітуацыя, што здавалася б, інвестары, асабліва замежныя, у Беларусь не асабліва-то імкнуцца прыходзіць. Адкуль яны ўзяліся? Бо да апошняга часу у лепшым выпадку, што маглі прыдумаць у дачыненні да стратных сельгаспрадпрыемстваў, это іх прычапіць да якіх-небудзь прадпрыемстваў больш-менш прыбытковых, там Машэнскаму там перадаць, там яшчэ каму-нибудь з такіх кашалькоў сваіх там і гэтак далей. Зараз адкуль што ўзялося? Так зараз тыя ж інвестары засталіся, Машэнскі і астатнія, і кампанія, так скажем. Так, зараз гаворка шла пра 10 прадпрыемстваў сельхозгаспадаркі і плюс Віцебскі бекон, так ён называецца, не ведаю, як перакласці на беларускую мову, бекон. І гэтыя прадпрыемствы прадаюць насамрэч не як сваі, а за 42 рублі кожнае прадпрыемства, то есть за одну базовую велічыну. І пры гэтым усе даўгі, усе абавязацельства перакладваюцца на гэтых інвестараў. А інвестары у дадзеным выпадку гэта кампанія Сервалюкс, якая належыць Машэнскаму. То бок яны пабачылі нейкі добры прыклад, што Машэнскі нешта там зрабіў з тым калгасам, які перадалі яму агракомплексам. У яго быў нейкі такі запас грошай, каб ратаваць гэтае прадпрыемства. І зараз перадаюць яшчэ 10 сельхозарганізацый. Ніхто у здравым уме, прабачце, з іностранных інвестараў не прыйдзе ў Беларусь покупаць сельскую гаспадарку, пакуль, першае, няма права на ўласнасць зямлі, няма абароны інвестыцый, правоў на інвестыцыі і гэтак далей. То бок, калі ўсё нестабільна, нечакана, калі ў любы момант у цябе могуць забраць твои інвестыцыі, фактычна твои актывы, гэта ніхто не будзе рабіць у здравым уме. Тыя, хто фактычна, ведаеце, кола сваіх, так назовём іх, кола сваіх, кашалькі, ці неяк яшчэ можна назваць, гэтыя людзі, яны, на мой погляд, недзе таксама месцамі
не маюць магчымасці адмовіцца ад гэтага, так? Вось у іх ёсць грошы, тады ратуйце дзяржаўныя прадпрыемствы сельхозгаспадарчыя. Але гэта таксама і як адзін з варыянтаў вось той рэнтнай эканомікі, якая заўсёды працавала ў Беларусі. Калі ёсць дзяржаўныя нейкія актывы, якія перадаюцца за фактычна з 0 рублёў ці за 42 рубля, за нейкі бясцэннак перадаюцца набліжаным людзям, набліжаным бізнесменам, і яны нешта робяць так, укладаюць свае грошы ці пагашаюць даўгі са сваіх грошай, але яны потым не ўкладаюцца ў гэтае прадпрыемства такім чынам, што ад гэтага зарабляе дзяржава. Яны наўпрост укладаюць такім чынам, што яны маюць зніжкі па падатках, ці наогул іх не плацяць. Яны скарачаюць колькасць працоўных на гэтым прадпрыемстве. І перш за ўсё дзяржава нічога не атрымлівае з гэтых прадпрыемстваў, калі перадае гэтыя прадпрыемствы. То бок калі мы гаворым пра прыватызацыю, я не супраць прыватызацыі, і гэта добра, калі прыватызуюцца стратныя прадпрыемствы, калі ў іх укладаюцца нейкія інвестыцыі, якія ідуць на развіццё гэтага прадпрыемства. Гэта так і павінна працаваць. Але дзяржава павінна на гэтым зарабляць перш за ўсё. Па-другое, гэта не павінна быць нейкая такая закрыты схематоз, які не дазваляе у гэтым конкурсе, скажем так, прымаць удзел простым беларусам, я не ведаю, тым, хто жыве ў гэтым рэгіёне, мабыць, іншым нейкім бізнесменам прыватным, якія не маюць нейкага дачынення да ўладаў, але ёсць жаданне весці сельскую гаспадарку ў фармаце прыватнага фермерскага хазяйства. Чаму не? Аб'явіце адкрыты конкурс, правядзіце тэндэр гэты, правядзіце яго адкрыта, каб грамадзяне Беларусі таксама бачылі, што перадаецца, як перадаецца, хто адказны цяпер. А то зараз атрымліваецца, што Лукашенко дае параду, указ, што вось вы прадавайце як свае, але не прадавайце, то нічога не зразумела, так? Там па некаторым прадпрыемствам перадаюцца даўгі, актывы, але гэта застаецца ўласнасць дзяржавы. Таму гэта такая, фактычна, очередны схематоз, які незразумела да чаго прывядзе. Ці ён прывядзе да таго, што прыбыткі прыватных прадпрыемстваў таго ж Машэнскага будуць страчваць свае прыбыткі, таму што яны будуць ісці на падтрымку гэтых стратных аграркомплексаў, ці наадварот яны трошки укладаюць у іх, выратуюць гэтыя комплексы, але потым будуць, як гаворыцца, здымаць сліўкі, пакуль ёсць магчымасць з гэтых прадпрыемстваў. Але пытанне, што тады атрымае дзяржава з гэтага ўсяго. Таму гэта такая не дзіўная, звычайная рэч для рэжыма Лукашэнкі, калі ён перадае без ведама беларускіх грамадзян тое, што належыць беларускім грамадзянам. Вось давайте может ад дзяржаўных таких узроўняў да звычайных грамадзянаў. Мы з вами не адзін раз закраналі тэму заробкаў і ў той час, калі яны раслі і калі яны расці перасталі. Вось апошнія звесткі па так званых рэальных заробках беларусаў у студзені-ліпені. Гэта бруднымі ўсё ж таки, але размова ідзе пра тое, што за гэты перыяд выраслі заробкі на 7,7%. І такі вось сярэдні налічаны заробак у ліпені ў Беларусі павялічыўся да 3172 рублёў. Да, это да сплаты падаткаў, але тым не менш. Усё ж таки, што адбываецца з заробкамі? Растуць яны, не растуць? І з-за чаго яны растуць? Так, яны растуць. У рэальным выражэнні таксама яны растуць.
Але вось гэтыя заробкі 3000 там сколькі-то рублёў, ну вось я прям бачу простага беларуса, які жыве недзе там у Полацку ці недзе яшчэ, які гаворыць, ну дзе ж гэтыя 3000, дзе я магу зарабляць гэтыя 3000 беларускіх рублёў? Таму што насамрэч 3000 рублёў для, напрыклад, для Мінска, для сталіцы і таксама для Мінскай вобласці, гэта ну такая звычайная сума, якую можна атрымаць фактычна на працы таксама там, калі ты працуеш бухгалтарам, секретаром, ці ты працуеш недзе рукамі, ці не ты працуеш недзе на прадпрыемстве прамысловым. Але калі гаворка ідзе пра рэгіёны, ну там заробкі 1500, 2000 беларускіх рублёў, гэта да выплаты падаткаў. І таму, канешне, вось гэтае падзяленне людзей на тых, хто жыве ў рэгіёнах і зарабляе менш за сярэдні заробак, і тых, хто жыве ў Менску, якія зарабляюць больш за сярэдні заробак, яно вельмі адчувальна ў Беларусі. Тое, што заробкі растуць, гэта добра, але мы павінны разумець прычыну роста гэтых заробкаў. Калі мы паглядзім на тое, наколькі растуць заробкі, вось на саму тэндэнцыю росту заробкаў і на тое, як змяняецца прадукцыйнасць, фактычна эфектыўнасць эканомікі і эфектыўнасць працы кожнага працоўнага, тады мы паглядзім, што там разрыў больш за 10%, і ён павялічваецца кожны год. Напрыклад, у прошлым годзе гэтая эфектыўнасць наўпрост зніжалася. І зараз мы бачым вось больш за 10% гэтую розніцу. То бок вырабляць мы сталі горш, эканоміка стала меней эфектыўнай, то бок адзін працоўны вырабляе менш, чым было раней, але зарабляе больш грошай. І гэта абуслоўлена тым, што зараз не хапае людзей, працоўных людзей, ну просто кадравы голад зараз у нашай краіне, і таму усе прадпрыемствы, прадпрымальнікі, бізнэсоўцы павінны павышаць гэтыя заробкі, каб людзі заставались працаваць. Таму вось гэтае павышэнне заробкаў, гэта добра для людзей, што павышаюцца заробкі, тым больш, калі мы паглядзім зараз, вось будуць зменены тэмпы роста інфляцыі 100%, таму што, ну, 100% я маю на ўвазе, што яна точно зменіцца, таму што яна не будзе так вот медленнымі тэмпамі ісці, як гэта было ў летні перыяд, таму што гэта ўсё сезоннасць, і ў восені заўсёды гэтыя тэмпы нарастаюць, разганяюцца, і напрыканцы года мы пабачым гэтую інфляцыю там у 7-8% прыблізна. І калі заробкі будуць расці тымі ж тэмпамі, то бок мы пабачым, што ну, у рэальнасці там ну, трошкі больш, чым за тую інфляцыю. Тым больш, што мы ведаем, усе ўжо, наверное, ведаюць і бачаць гэта ў крамах, што тая інфляцыя, якую нам паказваюць афіцыйна, гэта зусім не тая інфляцыя, якая ёсць у крамах. Таму што інфляцыю разлічваюць ісхадзя з карзіны, але тую карзіну складаюць самі чыноўнікі. І ў гэтай карзіне, напрыклад, там не будзе мяса, будзе шмат кілаграм хлеба, там і гэтак далей. Вось. І таму гэта вельмі складана падлічыць, наколькі насамрэч павысіліся кошты на розныя тавары, якія пользуюцца попытам кожны дзень у беларусаў. Тое ж мяса, тыя ж фрукты і розная агародніна там і гэтак далей. Кофе, шакалад, цукеркі. Гэта тое, што людзі пакупаюць звычайна. І кошты на гэтыя тавары вельмі растуць, вельмі хутка растуць. Не па 7%, не па 5%, а некаторыя тавары там на 20 ці на 30%. І вось гэта не бачна на афіцыйнай статыстыкі. І тое, што заробкі растуць там на 7,5% у рэальным выражэнні, гэта значыць толькі тое, што беларусам удаецца пакуль што захоўваць вось
той узровень жыцця, які быў, ну, фактычна, напрыклад, там у снежні прошлага года, да, там не больш за тое. Яны не сталі жыць лепей. І вось гэта самая галоўная праблема, таму што гэта зараз усё вось фактычна трымаецца на тым, што ёсць кадрывы голад, ёсць нейкія грошы з Расіі, які укладаюцца ў прамысловасць, у ВПК, у розныя імпартазамяшаючыя праекты, але таксама не ў тым аб'ёме, як гэта чакалось. А што будзе далей, што будзе потым, калі эканоміка увесь гэты час не развівалась, і мы бачым, што атрымліваецца у АПК, у аграрна-прамысловым комплексе. Тое ж самае адбываецца, але яшчэ горш адбываецца у прамысловасці, тое ж самае адбываецца ў розніцы, фінансавае становішча прадпрыемстваў становіцца яшчэ горш, і таму, ну, пабачым, што будзе далей, а вось што будуць рабіць улады, вось гэта вялікае пытанне, таму што яны пакуль што не прадпрымалі ніякіх мер, каб правесці насамрэч нейкія сапраўдныя рэформы, якія зменяць сітуацыю ў беларускай эканомікі. Ну, ось, дарэчы, пра заробкі вы слушна заўважылі. Я гляжу падборку, ну, безумоўна, гэта выбарка, гэта не можа казаць, што вот мы тут прааналізавалі ўсё, але тым не менш, ад службы занятасці. Шукаюць юрыст-кансультанта у філіал БГТУ Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны коледж Віцебск. 1300-1500 рублёў прапануюць яму. Інжынер-праграміст у Мінск на КТЦ беларуская чыгунка 1300-2000 максімум рублёў. Кандзітер Дятлава, кандзіцерская фабрыка 1200, максімум 1600 рублёў. Інжынер на чыгунку ізноў жа таки 1300, максімум 2000 рублёў. Выкладчык у Віцебскі тэхналагічны коледж 1200-2000 рублёў. Врач-спецыяліст, высшая адукацыя 1400 і ўсё. Ну, то бок і далей вот так вот, калі глядзець, вельмі шмат, што менавіта такія вакансіі, дакладней такія прапановы, такія заробкі. І гэта сведчыць пра тое, што, нягледзячы на вось гэтую лічбу, якую я агучваў пра 3170 хай бруднымі, а гэта азначае, што вось гэтая сакральная яшчэ адна лічба усім па 500 даўно дасягнутая, але калі паглядзець на вось гэтыя прапановы па заробкам, то не дасягнутая. Не дасягнутая, і больш за тое, паглядзіце, якія вакансіі, якія прафесіі. Лекар, выкладчык, інжынер-праграміст. Гэта прафесіі, якія зарабляюць у розных краінах еўразвязу, таксама ў суседніх краінах еўразвязу, у 5, а то і ў 10 разоў больш, чым у Беларусі. Калі мы, напрыклад, бярем 2000 беларускіх рублёў заробкі інжынер-праграміст, ён будзе атрымліваць у Польшы каля там 3-3,5 тысяч еўра на сваю прафесію. Тое ж самае датычыцца выкладчыкаў, лекароў. Пра лекароў вообще гаворка не ідзе, таму што мы ўсе бачылі гэтую гісторыю паспяховай інтэграцыі лекаркі з Беларусі, якая атрымлівае заробкі там каля 10 тысяч еўра штомесяц, таму што яна працуе ў Польшы пасля настрафікацыі як лекарка. То бок, тыя прафесіі, якія з'яўляюцца вельмі важнымі як для жыцця людзей, так і вельмі важнымі для прагрэсу эканомікі, для большай эфектыўнасці, як, напрыклад, інжынеры-праграмісты, но яны наўпрост нічога не каштуюць у Беларусі. Людзі не цэняцца, а чалавечы капітал гэта адзінае, што ёсць у Беларусі. У нас няма ніякай там нафты, газа, ці нешта яшчэ, ці там алмазу у недрах зямлі нашай беларускай. У нас ёсць толькі людзі адукаваныя, якія любяць працаваць, якія амаль усе самастойныя з пачатку там першага курсу універсітэта, не залежаць ні ад сваякоў, ні
не ад дзяржавы. Ну дайце магчымасць, інвестуйце ў людзей, стварайце магчымасці для большай адукацыі, для павышэння кваліфікацыі. Дайце магчымасць развіцца бізнесу, каб бізнес ствараў гэтыя працоўныя месцы. Таму што паглядзіце, гэтыя ўсе вакансіі гэта дзяржаўныя прадпрыемствы ці дзяржаўныя установы там навучальныя і гэтак далей. Дзяржава забяспечвае каля 50% занятасці ў Украіне. І гэта вось працэнтнае соотношение, яно павялічваецца з кожным годам. Пры гэтым дзяржава душыць фактычна бізнес, не дазваляе яму развівацца і ствараць новыя працоўныя месцы. Але толькі бізнес мае магчымасць павышаць заробкі людзям у адпаведнасці з іх эфектыўнасцю. І гэтага нічога не працуе ў Беларусі. Ну так гэта не эканоміка рыначная, гэта не ніякая там сучасная эканоміка, гэта эканоміка прошлага веку, Савецкага Саюза. І мы ведаем усе, чым усё скончылось. І мы ідзем туда же вось з гэтай улады, з гэтымі же прынцыпамі кіравання беларускай эканомікай сёння. Ну, прабачце, калі вы вось так кіруеце, як было, ну, не ведаю, немагчыма стварыць нейкае добрае блюдо, калі ты кожны раз забываеш, што нужно выключыць газ, так? І вось зараз яны робяць тое ж самае, але чакаюць, што будзе вельмі добрае блюдо, і яно не згарыць. Ну вось гэта рэжым Лукашенка, гэта ўсё наступствы яго кіраўніцтва, і таму гэта неабходна мяняць, каб ратаваць Беларусь. Пытанне ад нашага гледача. Прабачце, я не эканаміст, але колькі гэта можа працягвацца? Людзі вырабляюць менш, а атрымліваюць больш. Па майму разуменні, прадпрыемствы альбо зачыняцца, альбо пачнуцца звальненні? Іншы варыянт у нас ёсць у Беларусі, ён заўсёды працаваў. Не, будуць павышаць падаткі, будуць павышаць акцызы, людзі будуць траціць больш грошай у крамах за тыя ж тавары, але гэтыя грошы будуць накіроўваць на падтрымку стратных прадпрыемстваў. Праз разныя танныя крэдыты, разныя дзяржаўныя субсідыі, будуць наўпрост вешаць нейкія даўгі на іспалкомы і гэтак далей. Вось такі варыянт, ён вельмі доўгі час працуе ў Беларусі. Колькі гэта можа працягвацца? Ну, паглядзіце на Северную Карэю. Колькі гэта працягваецца? Калі дзяржава працуе ў поўным, так сказаць, зачыненні ад знешняга міра, калі людзі не бачаць ніякага развіцця ні ў эканоміцы, ні ў жыцці прыватным, дзе не развіваецца бізнес, акрамя бізнеса, які, ну вось, уваходзіць у гэтую колу сваіх там і гэтак далей. Ну вось яны жывуць вельмі доўга ўжо, северакарэйцы, пры гэтым рэжыме. Гэта можа працягвацца вельмі доўгі час. Але тут галоўнае пытанне, колькі будуць цярпець беларусы. Таму што з кожным годам такой сістэмы кіравання пагаршаецца жыццё, перш за ўсё, беларусаў. Жыццё Лукашэнкі і яго атачэння, яно не пагаршаецца. Яны бяруць больш у сваёй кішэні, але страдаюць простыя беларусы, якія жывуць у вёсцы, простыя беларусы, якія жывуць у рэгіёнах, простыя беларусы, якія спрабуюць весці бізнес, зарабляць, быць фінансава незалежнымі і гэтак далей. І ўсё свядзецца да таго, што будуць нейкія туніяцы, якіх будуць пасылаць у трудавыя лагера, каб працаваць на стратных прадпрыемствах. Вот і ўсё. Вас тут хочуць, каб вы выступілі такой вестніцай апакаліпсіса. Гаррі Дэвідсон пытаецца, як спадарыня Аліса думае, пры якіх умовах у Беларусі можа пачацца сапраўдны крызіс з карткамі на тавары і чэргамі за прадуктамі? Ведаеце, я не веру ў такі крызіс, у такі варыянт з карткамі на прадукты ці нешта яшчэ.
грошы на прымітыўныя тавары і на прымітыўную нейкую, ведаеце, як гэта казаць, каб бізнес трошки працаваў, асабіста той бізнес, які мае дачыненне да Лукашэнкі, ён гэта будзе працаваць заўсёды, будуць плаціць людзям грошы. Будуць людзі зарабляць там 1500, 3000 беларускіх рубляў, але за гэтыя грошы будзе магчымасць менш пакупаць. Я спадзяюся, што мы не будзем чакаць 10 ці 15 гадоў у такім жа рэжыме, каб былі ўведзены гэтыя талоны нейкія, так, да, і дэфіцыт тавараў на ўсё. А ўлада зменіцца хутчэй, і мы прыйдзем да дэмакратычнай Беларусі, да адкрытай Беларусі, з рыначнай эканомікай, з эканомікай ведаў, якая пастроена на патэнцыяле чалавечым, на інвестыцыях у чалавека, на тэхналогіях, на інавацыях. Я веру ў гэта. І ўсё раблю, каб гэта адбылося хутчэй. Таму не буду тут апакаліпсіс аб'яўляць. Спадзяюся, што нам гэта не патрэбна будзе. Таксама спадзяюся. Тым не менш, вы узгадалі про тое, што якое можа быць выйсце просто людзей, як так сказать, умоўных там хімікаў ці на якія там як катаржныя працы будуць пасылаць на гэтыя стратныя прадпрыемствы, каб яны там адпрацоўвалі. Зараз шмат гаворыць про тое, што магчыма прывоз у Беларусь працаўнікоў з вось той же самой узгаданай вами Паўночнай Карэі. Як вы лічыце, наколькі гэта рэальна? Я лічу, што гэта нерэальна, таму што мы бачылі гісторыю пра салдатаў з Паўночнай Карэі на вайну в Украіне, якіх дасылалі. Частка з іх збегла фактычна, частка з іх там пагібла. Мы дасёлета не ведаем, колькі іх было, колькі насамрэч вярнуліся ў Паўночную Карэю, там і гэтак далей. І зараз я таксама у гэта не веру, мабыць, там нейкую частку прывязуць, але гэта такая рызыка, таму што гэтыя людзі фактычна з'язджаюць з Паўночнай Карэі, не бачыўшы свет. І калі яны з'едуць у Беларусь, а тут за мяжой еўразвяз, свабоднае жыццё, дэмакратыя і гэтак далей, гэта ж такі, як сказаць, саблазн уйсці з Беларусі і пайсці далей. Вось. Таму, мабыць, даже і калі іх прывязуць, спадзяюся, што гэта будзе ненадоўга, і мы пабачым потым яшчэ адзін крызіс на мяжы. Не хацелася б чарговае выпрабаванне для Еўросаюза, але хацеў бы яшчэ один момант. Усё ж таки вот эта ситуация с санкцыямі, і з-за якіх атрымліваецца терпяць і Беларусі. Вот зараз платежная сістэма ПНР, таксама зараз не могуць беларусы ёй карыстацца, с 1 верасня, здаецца, не змогуць, але тым не менш, як вы ацэньваеце гэтую сітуацыю і ці ёсць нешта наўзамен? Тое, што ёсць наўзамен, вось прям не хачу агучваць, каб не зачынілі. Не, гэта ўсё жарты. Насамрэч ёсць сістэма PaySend, якая вельмі добра працуе з Беларусю і пакуль што не зачынена. Дай Бог будзе надалей працаваць. Тое, што зачыняюцца розныя фінансавыя механізмы, якія дазваляюць праводзіць фінансавыя аперацыі, гэта наступства дзейнасці рэжыма. Калі беларусы чакаюць, што краіна, якая фактычна удзельнічае ў вайне, гэта так насамрэч і ёсць, таму што больш за 500 прадпрыемстваў прамысловых задзейнічаны у ВПК для Расіі. Таксама шмат прадпрыемстваў, якія мы не можам адсочыць, фактычна вырабляюць для расійскага ВПК розныя там формы, тэкстыльныя розныя прадпрыемствы нашы, сухія пайкі, гэтак далей. То бок гэта ўсё размыта па ўсёй эканоміцы, па розным атраслям. І мы не можам адсачыць дакладна, колькі прадпрыемстваў задзейнічаны, колькі яны вырабляюць і колькі яны зарабляюць на гэтым. Акрамя таго, што непасрэдна задзейнічана у ВПК,
выпрацоўкі снарадаў розных, оружия, розных там для дронаў, мікраплат там і гэтак далей. Вось. Ну, калі беларусы чакаюць, што на гэта зачыняць усе вочы і скажуць: добра, працуйце, так, ну гэтага не будзе, не. Беларусь, не Беларусь, гэта неверна так казаць. Рэжым Лукашенко удзельнічае ў вайне супраць Украіны разам з Расіяй. Ён фактычна прадставіў нашу тэрыторыю, з якой напалі. Зараз таксама ёсць сведкі пра тое, што рыхтуецца нешта вось абвастрэнне гэтай сітуацыі і таксама, што беларуская тэрыторыя зноў будзе задзейнічана. Гэта ўсё сведчыць пра тое, што Беларусь з'яўляецца удзельніцай, суагрэсарам. Не беларускі народ, а Беларусь разам з рэжымам. І санкцыі будуць падаўжацца. Але тут галоўнае памятаць, што санкцыі гэта не назаўсёды. Санкцыі гэта механізм, які па панятным прычынам і падставінам уводзіцца і які адмяняецца таксама па панятным прычынам і абставінам. Калі гэтага не будзе рабіцца, калі беларускія прадпрыемствы прамысловыя пачнуць працаваць на грамадзянскі сектар, а не на ВПК расійскі, калі яны будуць перастануць ствараць розныя пагрозы для еўразвязу, калі яны не будуць нарошчваць ваенны патэнцыял разам з Расіяй, калі яны не будуць ствараць нейкія гібрыдныя атакі на еўразвяз, тады не будуць уводзіцца гэтыя санкцыі. І больш за тое, будуць сняты частка санкцый. Калі рэжым выпусціць усіх палітзняволеных, калі рэжым спыніў усе рэпрэсіі па палітычных матывах, наўпрост усе рэпрэсіі ў дачыненні да грамадства і да беларускіх людзей, тады будуць зняты санкцыі, якія ўвадзіліся з 2020 года. Усё проста. Ёсць механізм, які ўводзе гэтыя санкцыі і які здымае гэтыя санкцыі. Неабходны дзеянне з боку рэжыма. Ён гэта не робіць. Ну і яшчэ одна тэма, якую хацеў бы з вами закрануць, правда, праз пытанне ізноў ж таки нашага гледача, але ён тут так завярнуў, што мы ў прынцыпе выходзім на две тэмы, але тым не менш. Ён піша: спадарня Аліса, падкажыце яшчэ, калі ласка, калі ў расейцаў долар заўтра стане 150, што адбудзецца з беларускай валютай, што наш Нацбанк будзе рабіць? Ну і тут, безумоўна, как бы два моманта, што адбываецца з расійскай эканомікай, просто так ад балды долар не стане там 150 рублёў, і адпаведна, што з курсамі у нас, што там Нацбанк і ўсё астатняе. Ну, слухайте, да, мы якраз у жніўню назіралі вось гэтыя калебанні курсы, што ў Расіі, што ў Беларусі. Перш за ўсё, гэта, канешне, звязана з тым, што адбываецца ў Расіі. Так, зараз эксперты расійскія прагназуюць, што долар будзе каштаваць больш, расійскі рубль будзе танней, але не 150 рублёў, канешне, прагназуюць каля 87-90 рублёў за долар. І у прынцыпе з пачатку жніўня мы назіралі гэтую карціну, і гэта было у першую чаргу звязана з тым, што патаннелі рэсурсы, у першую чаргу нафта, таму што у іюні, як гэта не ліпень, а чэрвень. У чэрвені адбылося кароткае перамір'е на Бліжнім Усходзе, і тады адразу знізілись кошты на нафту. І гэта адбылось з такім нейкім часовым лага толькі ў жніўні. Акрамя гэтага, то бок нафтавыя заробкі Расіі знізілись, паступленні ў бюджэт таксама знізілись. Пры гэтым было шмат атак на нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы ў Расіі. І Расія была вымушана пакупаць больш паліва за граніцай, у тым ліку і ў Беларусі, і плаціць за гэта грошы. Таксама іностранную валюту, там долары, напрыклад. Таму вось гэтыя фактары яны прывялі да таго, што попыт на долар ён павялічваўся, і больш за тое было
Вось гэтае бюджэтнае правіла ў Расіі, калі Цэнтрабанк пакупае даляры, і ён таксама павысіў гэтую пакупку з пачатку жніўня. Але потым прайшоў такі адкат тэхнічны, і ён звязаны ў першую чаргу з тым, што зараз наступае перыяд выплаты падаткаў з боку экспарцёраў. І гэта дае, фактычна прыносіць валюту ў бюджэт. І падтрымлівае расійскі рубель. Вось тое самае, то бок у Расіі спачатку долар вырас, потым трошкі апусціўся, і тое ж самае мы назіралі ў Беларусі. Што будзе адбывацца ў Беларусі, калі долар у Расіі пойдзе да 150 рублёў? Тады беларускі рубль пойдзе да 4 рублёў беларускі к долару. Што будзе рабіць Нацбанк? Спадзяюся, што ў нейкі момант прыйдзецца Нацбанку падтрымліваць гэтую сітуацыю, то бок рабіць валютныя інтэрвенцыі, каб устрымаць вось гэтую сітуацыю, таму што зараз на сённяшні дзень у нас фактычна курс складаецца рыначным путём, рыначным механізмам, то бок у нас есть попыт і у нас ёсць прапанова гэтых даляраў на рынке. І па сённяшні дзень вось прапанова, то есть продаж гэтай валюты з боку фізічных асоб, яна дастаткова пакрывала патрэбы юрыдычных асоб у пакупкі гэтай валюты. Калі гэта зменіцца і насамрэч курс пачне расці, тады Нацбанк можа ўмешацца ў гэты працэс выкарыстоўвае залатавалютныя рэзервы. Яны для гэтага існуюць, каб падтрымліваць курс нацыянальнай валюты, каб не дапускаць нейкі вось рэзкі рост, таму што калі мы сёння маем там 2,98 ці 3 рубля за долар, а заўтра беларусы прачнуцца і долар будзе 4 рубля, гэта будзе паўтарэнне фактычна такога 11-го года, але ў мікрамаштабе. Вось, і гэта ні да чаго добрага не давядзе. Таму думаю, што ўлады будуць умешвацца ў гэты працэс. Але зараз неабходна назіраць на тым, што адбываецца ў Расіі. Так, гэта мае сэнс, і таксама бачыць на крос-курс паміж расійскім рублём і беларускім рублём. Таму што гэта таксама больш паўплывае на кошты ўнутры краіны, таму што калі беларускі рубль становіцца танней да расійскага рубля, што у прынцыпе і адбываецца зараз, гэта павялічвае кошты на ўсе імпартныя тавары, якія мы прывозім з Расіі, а мы таксама нарошчваем гэты імпарт з Расіі. Таму гэта будзе прыводзіць да таго, што ў крамах мы будзем бачыць больш кошты. Вось. Таму вось такая сітуацыя зараз адбываецца. Але калі ўвогуле казаць па агульнай сітуацыі ў эканоміцы Расіі, апошнім часам мы там шмат розных такіх не вельмі аптымістычных прагнозаў чулі з гэтай нагоды, а ведаем же, што асноўная падтрымка і рэжыма і эканомікі ідзе з Расіі. То бок наколькі там сапраўды ўсё сур'ёзна, ці это, як ведаеце, пра беларускую эканоміку таксама там шмат мы чулі, што вось яна лясніца і ўсё, будуць пустыя халадзільнікі. А не ляскаецца, ёсць праблемы, але как бы так і там тое ж сама, ці там больш усё сур'ёзна? Тут трошки адрозніваецца сітуацыя, таму што з аднаго боку Расія мае больш рэсурсу, нашмат больш, чым Беларусь, але яна таксама і траціць больш рэсурсаў на вайну. Фактычна большая частка бюджэта ідзе на вайну. Але у Расіі дастаткова рэсурсаў, каб падтрымліваць эканоміку на нейкім, назовём гэта на плаву на нейкім. Але гэта будзе напрамую паўплываць на тое, колькі зарабляе Беларусь у Расіі. Таму што калі няма грошай у бізнеса, калі няма грошай у людзей, я зараз гавару пра Расію непасрэдна, тады яны не пакупаюць беларускія тавары наўпрост.
А Расія зараз застаецца фактычна адзіным рынкам збыта нашых беларускіх тавараў, акрамя там нафтаперапрацоўкі і калійных угнаенняў, якія таксама ідуць у трэцяй краіны. Але асноўны рынок збыта, і ён дакладны і лагічна, што зараз гэта адзіны рынок, таму што еўразвяз закрыт, а гандляваць з іншымі краінамі гэта вельмі складана праз вялікі вось гэты лагістычны шлях, які даражэе кожны дзень. Таму гэта будзе паўплываць напрамую на тое, сколькі зарабляе беларускія прадпрыемствы, сколькі зарабляе беларуская дзяржава і колькі зарабляе кожны беларус. Таму што ён работае на гэтых прадпрыемствах, якія сёння умоўна экспартуюць 1 тонну там тавараў у Расію, а заўтра яны будуць экспартаваць там 200 000 тонн толькі. Таму гэта будзе паўплываць на тое, сколькі зарабляе прадпрыемства і сколькі зарабляе беларусы. Ну і на завяршэнне мы вот глядзелі і здаецца таксама з вами абмяркоўвалі, што там адбываецца з гэтымі валберасамі ў Расіі і як это паўплывае на беларусаў. Зараз мы глядзім, што дайшла чарга і да хабаў маркетплейса Озон. Таксама гараць. Ужо ёсць паведамленне про тое, што апошнім часам ніводная дастаўка ў Беларусі з Озона не прыйшла своечасова. Толькі гэта такая нязручнасць чакае беларусаў. Ці ўсё ж таки гэтыя удары па расійскіх маркетплейсах, там Озон, Вальберес, можа чарга і да іншых дойдзе, нейкім адаб'юцца на беларусах? Слухайце, мы так уже размаўлялі апошні раз з вами, чым гэта агукнецца для беларусаў. Першую чаргу гэта кошты. Таму што калі прадпрымальнік умоўна страціў свае запасы на складах, якія згарэлі, ён будзе спрабаваць прадаць свае тавары, якія засталіся, па большых коштах, каб перакрыць тыя страты, якія ён атрымаў у выніку згарэўшага склада. Таму, канешне, гэта будзе адбывацца на беларусах. Больш за тое, калі то бок кошты будуць расці, але таксама будзе дэфіцыт тавараў, таму што іх будзе вельмі мала, і гэта будзе правакаваць больш яшчэ рост коштаў. Таму чакаць неабходна менш тавараў за большыя кошты. Вось і ўсё. Шмат яшчэ тэмаў, але не ўсё паспяваем прагаварыць, абгаварыць. Школа ваша працуе? Пашыраецца? Ужо сёння 240 жанчын у нас атрымалі адабрэнне заявак, мы ўзгаднілі. Вось, таму вельмі добра. Слухайце, так цікава, чамусьці пасля КНБ, хаця не было такой адкрытай прэзентацыі, пайшло вельмі шмат заявак, і таксама пабачыла шмат студэнтак, якія вучацца ў нашай школе, і вось была вельмі рада. Таму далучайце, запаўняйце заявкі, каму патрэбна, пакуль ёсць яшчэ магчымасць прымаць людзей. Я нагадаю, што і можна паглядзець, пагугліць, і будзе тут спасылачка ў нас у апісанні, што гаспадарыня Аліса заснавала школу для жанчын найперш, каб іх перакваліфікацыя і навучанне новым прафесіям, каб яны маглі у сённяшнім такім вельмі турбулентным свеце атрымалі новыя магчымасці для таго, каб у гэтым свеце неяк знайсці сваё месца і працягваць далей жыццё і усталяванне свайго жыцця, асабліва это тычыцца тых, хто знаходіцца ва ўразлівым становішчы, ва ўразлівым стане эканамічным, фізічным і гэтак далей. Шкада, конечно, мне не адзін раз сказалі, што мужчын не бярэце пакуль яшчэ ў сваю школу. Спадзяюся, што пакуль. Галоўнае тут слова, мы працуем над гэтым, але зараз у нас прыярытэт падлеткі. Я ўжо распавядала, што мы зараз распрацоўваем такую гульню камп'ютарную для падлеткаў, дзе ён будзе атрымліваць профарыентацыю праз гэтую гульню. Вось гэта таксама мы робім на базе нашай школы. А ўжо потым будзем думаць насамрэч, каб пашыраць магчымасці для таго, каб і мужчыны мелі магчымасць прымаць удзел у нашай школе, таму што мяне таксама шмат разоў запытвалі, але, на жаль, як я ўжо казала, я раблю гэтую школу за свае ўласныя сродкі, гэта ніякі не праект донарскі, гэта
Мая ініцыятыва, каб дапамагаць беларусам, і пакуль што я маю магчымасць вось працаваць толькі ў гэтым накірунку, і мае магчымасці пакуль што абмежаваны. Але спадзяюся, што мы будзем пашырацца і будзем шукаць і прыкладаць усе высілкі, каб пашыраць магчымасці для беларусаў. Дзякуй вялікі. Аліса Рыжыченка была у нас у сваім рэгулярным стрыме на Еўрарадыё. Раю ўсім паглядзець на яе школу, на YouTube канал пакуль как бы так. Слухайте, на YouTube канал, вось небольшое объявление. Вось на наступным тыдні, спадзяюсь, выйдзе відэа на маём канале пра рэформы дзяржаўнага сектара, дзе я падрабязна распавяду пра ўсю канцэпцыю, не толькі пра онлайн-платформу Белсоя, якая аналізуе фінансавы стан дзяржпрадпрыемстваў, але таксама пра ўсю канцэпцыю, што рабіць з прадпрыемствамі, што атрымаюць за гэта беларусы, якое заканадаўства нам неабходна для гэтага, як мы будзем адпавядаць стандартам еўрапейскага звязу, каб палепшыць благасастаянне беларусаў. Ну вось, значыцца, ізноўку становіцца актуальнай моя фраза про тое, што подписывайтеся на YouTube канал Алісы Рыжыченка. Спасылачка будзе у нас у апісанні да гэта стрыма. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарада. Сустрэнемся са спадарняй Алісай праз тыдзень. Не адыходзьце далёка. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Да сустрэчы. Жыве вечна.